У першай зале разгортваецца гісторыя пісьменства 11-16 стагоддзяў. Узнікненне і пашырэнне літаратурнай творчасці на ўсходнеславянскіх землях цесна звязана з прыняццем хрысціянства. Літаратуру гэтага часу паводле зместу можна падзяліць на рэлігійную і светскую. Большасць жанраў былі пераважна царкоўнага характару. Гэта жыцці, пропаведзі, малітвы. Прадстаўлены копіі друцкага і тураўскага Евангелій. Як вядома, беларуская літаратура пачынае свой шлях ад пісьменства. Музей мае досыць багатыя археалагічныя калекцыі, нягледзячы на тое, што мы музей літаратуры, але на прасліцах, прыстасаваннях для чэння нітак, на посудзе, на драўляных фрагментах прасочваецца сляды пісьменства, пазнакі літарамі альбо нейкімі сімвалічнымі знакамі, як, напрыклад, руны, запазычаныя ў скандынаву. То бок яшчэ да ўзнікнення кірылічнага пісьма, з'яўлення на нашых землях, нашыя продкі нейкім чынам перадавалі інфармацыю. Ну, ўжо далей ідзем у часы Ефрасіні Полацкай, Кірыла Тураўскага, 11, 12, 13 стагоддзя, калі з прыходам хрысціянства, з'яўлення цэнтраў перапісвання кніг у Полацку, Тураве і з'яўлення рэлігійных тэкстаў, цэнтраў летапісання пазней ужо за часамі Вялікага княства Літоўскага з'яўляліся уласна створаныя на беларускіх землях дакументы. У другой зале перыяд 16-18 стагоддзяў з'яўляюцца цэнтры друку кніг і свае аўтары. Гэта, напрыклад, Сымон Будны і гісторыя нясвіжскай друкарні, дзе выходзілі слоўнікі і рэлігійныя тэксты. 17 стагоддзя – гэта ўжо росквіт і рэлігійнай літаратуры, і адукацыйнай, і з'яўлення барочных тэкстаў. У нас прадстаўлены арыгіналы кніг 17 стагоддзя рознага кірунку, як, напрыклад, кніга, створаная Лаўрэнціем Зізанем. Трэцяя зала 19 стагоддзя – гэта свет літаратуры свецкай рамантычнай. Тут прадстаўлена краязнаўчая літаратура Уладзіслава Сыракомлі ў арыгінальных выданнях. Таксама можна пабачыць багатую калекцыю археалагічных знаходак сядзібы стваральніка першай беларускай оперы драматурга Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча.